Унікальны і чаканы спартыўны аб'ект размясціўся ў лясным масіве паміж вуліцамі Свярдлова і Калініна. Агульная працягласць трасы 1250 метраў, шырыня 4. Будаўніцтва вялося амаль 1,5 гады. У добраўпарадкаванні прымалі ўдзел калектывы мясцовых прадпрыемстваў і жыхары. Цяпер тут новае, ідэальна роўнае пакрыццё, якое дае магчымасць бяспечна займацца спортам і актыўным адпачынкам. У складзе трасы дыстанцыі 750 і 500 метраў, 2 горкі, зоны старту і фінішу, а таксама кабінкі для пераапранання і падрыхтоўкі амуніцыі. Майстар спорту міжнароднага класу Віталій Харытонаў улетку трэніруе дачку трыатлону, узімку лыжам. Абодва спартсмены памятаюць, як дагэтуль трасу светлагорцы рабілі самастойна. Зараз для заняткаў ёсць усё неабходнае. Делали лыжную трассу лопатами, вырубали кустарник. А сейчас, конечно, это для нас огромный плюс, для нашей молодежи, для нашей страны, что будет возможность у детей заниматься таким видом спорта, как лыжные гонки, и не только. Покрытие, конечно же, очень хорошее. Иду всегда на тренировку, вижу людей, рабочих, которые стараются. Трассы буду пользоваться, конечно же, буду приходить тренироваться для соревнований на призы президентского спортивного клуба «Снежный снайпер». Удзел ва ўрачыстым адкрыцці аб'екта прыняў намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў. Мерапрыемства, прымеркавана да Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь, стала сапраўдным падарункам гораду. Сучасная лыжыролерная траса дапаможа пачынаючым спартсменам асвоіць асновы спорту, а прафесіяналам павысіць навыкі і паставіць новыя рэкорды. А дзякуючы магчымасці катацца на веласіпедах і займацца скандынаўскай хадзьбой, аб'ект несумненна стане адным з любімых месцаў актыўнага адпачынку гараджан і гасцей Светлагорска.